куцця. Я прачнуўся і, лежачы яшчэ ў пасцелі, прыгадваў апавяданні сляпога Францішка і арганістага. Плачка, сын буры, вогненныя духі. Все гэтыя цуды паўставалі ў маіх думках у дзівосных, маркотных і страшных карцінах. Тут дзядзька адчыніў дзверы і, гледзячы на мяне, сказаў: «Вставай, Янка, не прывыкай да ляноты. Зімовыя ночы доўгія, можна выспацца. Все бадарожныя яшчэ перад світаннем выехалі. Цяпер толькі паны спяць да дня. За іх іншыя думаюць і працуюць. Памятай, што ты чалавек бедны, мусіш сам служыць, дык адвыкай ад такіх звычак». Завальня надзеў футра, выйшаў на падворак. Загадаў парабкам паадкідаць снежныя сумёты ад вокнаў дому і ад сцен спіжарні. Я хуценька ўстаў, у хаце было ціха і змрочна, святло слаба прабівалася праз шыбы, пакрытыя лёдам і засыпаныя снегам. Уваходжу ў чалядны пакой, там на лаве сядзеў сляпы Францішак, а пані Мальгрэта, гатуючы куццю, расказвала яму пра сваю гаспадарку. Пра курэй розных парод, якіх яна разводзіла, маючы велізарнага пеўня на высокіх нагах, але ён быў такі нязграбны, што звычайны маленькі пеўнік яго перамагаў і не раз крывавіў. Пра гусей, якіх улетку хоць і заўсёды добра глядзела, але не магла ўпільнаваць ад лісіц. Казала, як аднаго разу на возеры паляўнічы адным стрэлам забіў некалькі свойскіх качак, мяркуючы, што гэта дзікія. І з таго часу трэба мець іх на воку, каб далёка не адплывалі ад дому. Калі так размаўлялі, дзядзька пастукаў у вакно, кажучы: «Бачу здалёк, па возеры нехта едзе. Здаецца, гэта пан Марагоўскі з дзецьмі вяртаюцца з Полацка. Загадай, каму вас, пані, хутчэй упарадкавацца ў пакоі. Дасюль яшчэ падлога не падмецена». Імклівыя коні павярнулі з вялікай дарогі, мінулі бераг возера і ўжо ля брамы. Дзядзька сустракае гасцей. У возе сядзеў пан Марагоўскі, ля яго трое дзяцей, ухутаных мядзведжым футрам і абвязаных хусткамі так, што толькі вочы відаць. Выбегла з дому пані Мальгрэта, і дзяцей унеслі ў пакой. На снеданне было пададзена падагрэтае піва. Шкаляры, пачуўшы цяпло, зашумелі, як пчолы ў вуллі. Кожны апавядаў пра сваю вучобу, пра таварышаў, настаўнікаў, пра розныя школьныя выпадкі і здарэнні. Сляпы Францішак далучыўся да іх, і яны пад сакрэтам расказалі яму свае вершы, якія вывучылі на памяць, каб павіншаваць бацьку. Перада мною яны хваліліся ўзнагародамі за іспыты. Дасталі са скрыначкі абразкі клаўбера розных памераў, крыжыкі і медзяныя медалькі. Шмат расказалі вывучанага з альвара і шмат пераклалі з лаціны святое гісторыі. Пан Марагоўскі пацвердзіў бацьку, што Стася і Юзіка за стараннасць у навучанні і за добрыя паводзіны хвалілі і ўзнагародзілі ксёндз-прэфект і настаўнікі. Дзядзька цешыўся гэтым, абяцаў ім пашыць новыя капоты і даць грошай на розныя школьныя патрэбы. Доўга цягнулася размова пра полацкі кірмаш «Краснік». Марагоўскі апавядаў пра кошт жыта, аўса і ячменю, пра свойскіх птушак, якіх там шмат адусюль прадаецца, пра кошт ільну, пянькі і пра купцоў, што прывезлі з іншых гарадоў
хусткі, сукно, ядваб, баваўняную крамніну ды іншыя тавары для ўбораў. Пра знаёмых паноў, што прыехалі па сваіх справах і каб набыць патрэбныя ў гаспадарцы рэчы. У размовах прайшоў цэлы дзень. Сонца схавалася за лес, звечарэла. Некалькі суседзяў, што жывуць ля возера Нешчарда, запрошаныя з жонкамі і дзецьмі на куццю, прыехалі да майго дзядзькі. Паказалася першая зорка на небе. Пасярод пакоя паставілі доўгі стол, заслалі яго сенам і накрылі белым абрусам. На стол падалі постную ежу з мёдам і найлепшую рыбу. Завальня ламаў аплатку з панам Марагоўскім, а пасля па чарзе з кожным госцем. Апавядаў, як колісь князь Агінскі, добры і ласкавы пан, запрашаў да сябе на гэты вечар усіх суседзяў, не зважаючы, ці ён бедны ці багаты, абы толькі шляхціц і прыстойны чалавек. З незвычайнай сардэчнасцю прымаў гасцей, шчыра і адкрыта з кожным размаўляў, бавіў іх, апавядаючы размаітыя даўнейшыя гісторыі. Марагоўскі прыгадваў, што раней гэтых абрадаў свята трымаліся ва ўсіх дамах нашага павета. Сёння ўжо не тое. У некаторых паноў змяніліся старыя звычаі і парадкі, за што Бог не дабраслаўляе. І часы ўсё горшыя і горшыя. За гэтай размоваю асобныя госці, седзячы пры стале, падсоўвалі руку пад абрус, выбіралі на ўдачу даўжэйшую сухую сцяблінку, паказвалі адзін аднаму, загадвалі, ці высокі будзе наступнай вясною расці лён, а апаненткам прадказвалі хуткае замужжа. Шукалі пад сенам зярнятак жыта, пшаніцы ці іншага збожжа, бо яно, выпадкам знойдзенае ў гэты вечар пад сенам на стале, вешчавала вялікія ураджаі. Пасля вячэры, гледзячы на яснае зорным сяйвом неба і на вогненныя дарогі метэарытаў, выказвалі надзеі на добрую вясну і на багаты збор садавіны і гародніны ўвосень. О, салодкія ўспаміны забаў і звычаяў роднае зямлі! Як кароткае шчасце, як прыемны сон, як вера бацькоў. Навек застануцца яны ў памяці. Яны наймілейшая забава самотным думкам, па іх, як выгнанніца з раю, сумуе заклапочаная душа.